дні, калі опусціш рукі. Няма ні слоў, ні музыкі, ні сіл. У такія дні я неба збегну з кругі. Дапамагчы нікога не прасіў. І я жадаў ісці, куды попала, замкнуць свой дом і не знайсці ключа. Ды ж верыў я, не ўсё яшчэ прапагала. Пакуль жыве святло, пакуль гарыць свяча,